Усім вітання! Ми музычны гурт Няміга, і мы робім дабрачынныя онлайн-канцэрты штомесяц у падтрымку дзетак-сірот і ўсіх, каму можа быць гэта патрэбна. Калі ты музыка, то ты можаш прыйсці да нас у студыю і зайграць разам з намі. Калі ты слухач, то падтрымлівай нас лайкамі, каментарамі, рэпостамі, донатамі, альбо проста распавядзі пра наш праект сваім сябрам. Калі да нас патрапіла кабета, яна ўжо на 9-м месяцы цяжарнасці яна падалася на вуліцы. І людзі прынеслі ўсё. Меня зовут Марина Савицкая. Некалі да жніўня 2020-го я працавала на радыё «Сталіца», а затым пайшла ладзіць добрыя справы разам з гуртом Няміга. Падтрымліваць будзем дзяцей з СОС вёсак Беларусі. Потому что вельмі хочется, каб за усімі справамі стаялі не толькі словы, не толькі нейкая маральная падтрымка, але ж яшчэ і дзеянні. Далучайся!